Итак, спадзяюся, што пайшло. Зараз толькі знайду сам сваю трансляцыю. Як заўсёды на хоумпейджы яе нема. А тут... Вось тут яна з'явілася. Добра. Чамусьці яшчэ не пайшла. Дзіўна, але чамусьці яе паказвае толькі як запланавана, але ніяк бягучую трансляцыю. О, пайшло, хіба што чуецца музыка, не? Пайшло, хіба што чуецца музыка. Ёсць, прывітанне. Прывітанне, мае шаноўныя гледачы. Вельмі ўдзячны, што вы глядзіце мае трансляцыі, заходзіце на струны. Падабайце, падпісвайцеся і гэта так далей, усё па стандарце. Адзінае, што толькі я хачу яшчэ змяніць, гэта убраць сэрцейка, як у апошні раз. Літаральна хвіліначку трэба толькі пачакаць. Зараз я знайду ўсё. І папраўлю ў наладах. У наладах трэба гэта ўсё змяніць. Так, customization. Live reactions. Saving. Ага. І ў дэталях яшчэ хочу змяніць мову. Все ж таки на беларуская, не абы-якая. Так. Вось яна моя беларуская родная. І захавалі ўсё. На гэтым усё. Мы готовыя. Мы готовыя да стрімінгу, мы готовыя пачынаць нашу гульню і адразу я прыгадаю вам, што мы сёння будзем выконваць наше другое заданне Like a Farmer, якое завецца. У чым яе складанасць? У тым, што мы не змаглі апошні раз знайсці гэтыя дастаўкі ў Даўгавпілс. І таксама яшчэ не было у паўночны Ліяпая. Так, у паўночная Ліяпая. Даўгавпілс, паўночная Ліяпая у нас яшчэ не атрымалася. У Рыгу адвезлі і южная, паўднёвая Ліяпая мы адвезлі, але не ўсё. Карацей. Адразу ж пачынаем сюды і шукаем нашы замовы, якія павінны ўжо з'явіцца. Я спадзяюся, што з'явяцца худзенька у гэтай гульні, каб мы маглі спакойна сабе паехаць і адвезці гэтыя грузы. Прыгадаю, што калі мы выканаем усе гэтыя застаўшыеся 2 дасягненні... Чакай, што такое? Нешта геймпад не працуе дзіўна. Вось, калі мы выканаем гэта 20 дасягненні, Industry Standard і Like a Farmer, то тады мы пачнем выконваць Pathfinder, які будзе павінен выкананы быць на 100%. Вось, у нас, зараз я пагляджу колькі адсоткаў, хіба што 63, 64, нешта падобнае. Вось, ну але будзем пакрасе трошкі ездзіць. О, з'явілася, нарэшце. Усё ёсць, усё падключылася. Так, мы недзе там ёсць. Чакай. Дзе мы ёсць і якая у нас стаміна? У нас стаміна даволі шмат. Таму давайте глянем адразу. Рэцыпіент. І толькі не беларускую, замяняем на ангельскую. Нам трэба ў Даўгавпілс. Так, і мы вось тут маем нешта з Векша. Гэта даволі добра, слухайце. Адразу закрываем Даўгавпілс. Яшчэ адна навіна, паглядзіце, што тут ёсць. Калі мы паглянем на гаражы, то вы заўважыце, што яны ёсць у мяне ўсе. 130 гаражоў.
То бок я ўсе свае грошы спусціў на куплю гаражоў. Гэта было недавно, гэта не цікава назіраць, калі што, так, нам трэба векша. Вось, і ўсё, што трэба было рабіць, гэта клікаць. Я гэта не рабіў на стрымы, бо гэта даволі самотны занятак, але ведаеце, што ў нас уже 33 дасягнення з 77 выкананых. Вось, і мы спакойна працягваем наш даволі далёкі шлях для выканання Like a Farmer. Добра, што з'явілася ўжо задача у векшы, так, дзеля Даўгавпілсу. Бо сапраўды я трошкі, ведаеце, перажываў, хваляваўся з-за таго, што ў панядзелак хіба што 3 ці 4 справы былі знайсці вось у Даўгавпілсу, нічога не было. А потым да гэтага яшчэ і дадалося паўднёвая Ліепая. Прабачце, паўночная Ліепая. Ну, то бок, калі нам трэба адвесці нешта, а гэтага нешта няма. Я такія рэчы не ухваляю. Вось, а так, паціху, патроху, адпачываючы за стырном, мы ўсё ж такі дойдзем. Будзе трошкі, ведаеце, не тое, каб самотна, але ўсё ж такі не так цікава. Калі мы будзем выконваць гэты Pathfinder, бо там будзе трэба шатацца па гэтых мапах, проста шукаючы шэрыя кавалкі дарог. Ну, такое себе, ведаеце, забава, так, развлечение, никак не скажешь. Бо выскочила з головы беларускае слово, прабачце. Вось, але, магчыма, так, пад добрую размову, можа калісьці і Ян зайдзе, ці вось апошнім часам ВРВ заходзіць даволі часта. Магчыма, і Аня таксама будзе, мы тут у чатырох будзем аб нечым размаўляць на добрыя тэмы і гэтак далей. Магчыма, учора, калі што быў на стрымы ВРВ, расказваў даволі мноства, большую колькасць цікавых рэчаў пра сваю гульню, якую ён гуляе на стрымах, прабачце, на відэа. Гэта SnowRunner. Вось, і у той самы час Ян, калі быў, то яму ўжо не было часу нават і магчымасці ўставіць свае словы. Таму што ўвесь эфір, так бы мовіць, заняў ВРВ. Магчыма, гэта зменіцца і ўсё ж такі у чатырох, як гэта звычайна бывае, а можа і большая колькасць людзей захвоціцца і далучыцца да нашай кампаніі таксама. Вось, і мы абмяркуем мноства цікавых рэчаў, пакуль будзем адкрываць гэтую мапу. Бо сапраўды занятак такі дурнаваты, проста ездзіць па тэрыторыі і адчыняць, адкрываць шэрыя кавалачкі. Нам бы яшчэ, дарэчы, даехаць да майстэрні, каб адрамантавацца трошкі. У мяне, бачу, поле чырвонае, недзе я там упісаўся, калі не памыляюся. На мінулым стрыме. Хацей пабачым. А пакуль пад добрую музыку будзем патроху паглынаць гэтыя кіламетры асфальту. Дарэчы, я забыўся нешта змяніць у наладах стрыму, но карацей, я пакуль адзінае толькі фізічна зменіў нешта. Пагляджу вечарам, як гэта адбілася на якасці гуку, бо учора я пераглядаў яшчэ свой стрым і незадаволены тым, як мой мікрафон сябе паводзіў. То бок, спадзяюся, што сёння гэтых праблемаў, з майго пункту гледжання, гэтых праблемаў ўжо не будзе. Бо там быў перагруз даволі часта, а я такое не ухваляю, мне такое вельмі не падабаецца. Едź prosto.
Ага, наступний поворот. Skręć w prawo. Skręć w prawo. A czy nie brano? Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem. Ніяка лісопілка. Do dzieła. Так, лежимо тут. Далее. Так, чекай. Перед сюди глядіть, ага. Того тут лепі одразу задом як глядіть. Привітання тобі. Але чому CSGO? Слухай, до речі, про конвой. Я ще ніколи у гэтай гульні не ўжываў ніякіх конвояў і так далей. Не ведаю, як гэта працуе. Калі растлумачыш, то магчыма, чаму не? Wybrano cel podróży. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. А до речі, до конвою одразу питання. Ці у конвої так само можна виконувати гэтыя задачі, які йдуть у звичайному режимі. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Такое адчуванне, нібы чувак не паглядзеў, што стрымна беларускай. Прывітаўся і зліўся адразу. То было 2 гледачы, то зараз ужо 1 зноўку. Ну, карацей, калі так, то ўжо так. О, у нас шлях даволі далёкі, слухайце, 1000 кілометраў гэта не хрон сабачны мёр. Гэта по-любому прыйдзецца адпачываць па дарозе, адзінае толькі. Спадзяюся, по Швецыі, па шляхах гэтых, якія тут маюцца, мы даволі хуценька праедзем хаця б 300-400 кілометраў, бо стаміны нема. Ну, не той, каб нема, там палова, плюс-мінус. Вось, і мы па гэтай шашы павінны праехаць гэтую адлегласць. То бок застанецца 700, за іх там даволі вялікая колькасць кіламетраў ідзе па моры, бо праз Балтыйскае мора, бо Швецыя не мае звязку з Латвіяй прямо. А не, хаця праз Расію, чаму не? Праз Фінляндію, Расію, там ёсць такі па кругу. Магчыма, там за 2000 кіламетраў атрымаецца такі круг.
А мы пакуль будзем ляцець. Нешта, слухайце, другі дзень запар на гэтым канале, на якім я музыку з гэтай слухаю, уключаю, яна такая марудная. А тым часам гульня нам піша амаль 20 гадзінаў шляху. Так, добра, няхай на Jedź гэтым едзе prosto. на круиз-кантролі, што мне ціснуць гэты рычажок. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Хамуем потрошки. Zjedź w prawo. Які хамульцы добры ў гэтага цягача. До 40 км в гадзіну са 115 на працягу там колькі было, метро 100. І гэта гружоны, калі што. Гэта з прычэпам. На маю б машыну такія хамульцы. Так, там зноўку ляцім. Бачу, што там заўсёды ўперад. Jedź prosto. Вось цікава, калі што, колькі сёння мне ўдасца выканаць задачу, бо мінулым разам гэта было 5. Так, бо апошняя дастаўка была вельмі кароткая. І атрымалася зрабіць ажно 5 даставак. Вось сёння, калі ўсё стулецца добра, то, магчыма, таксама будзе 5. Хто яго ведае, паглядзім. Адзінае толькі я трошкі пазней запусціў стрым, ніж у мінулы раз. І такім чынам, магчыма, і не атрымае. Ну, хутчэй за ўсё 4 будзе. Вось, мне падаецца так, што 4. Першая замова таксама даволі длінная з Швецыі ў Латвію. Того гэта будзе гадзіна. Рэальнага часу маецца на ўвазе, гадзіна рэальнага часу. Як там пойдзе далей, будзем бачыць. Ой, нешта задумаўся. Як кажуць, не спі за рулём, кіроўца, не спі. А тым часам наша стаміна ўжо падступае к свайму канчатку. 100 кілометраў праехалі толькі. Ну, дакладна яшчэ 100, потым на соплях апошніх таксама каля 100 будзе. 300 кілометраў мы праедзем, але калі не памыляюсь, нам трэба трошкі больш, каб даехаць да порту. Зараз паглядзім. Хуценька так. А не, глядзіце, нам хопіць. Мы акурат на моры адпачнем. Добра. На кшталт мора я памыляўся. Я чамусьці лічу, што там будзе трохі далей. Я ўжо тут праехалі сотку, а гэта амаль што палова шляху нашага. То дакладна мы ў порт паспеем.
До речі, я не паглядзеў на мапе, колькі ў нас адсоткаў агулам выведанай мапы, бо там, як я казаў, на Pathfinder патрэбна 100%. Чакайце, зараз паглядзім. 65, слухайце, больш, чым я лічыў. 65, даволі шмат, слухайце. Гэта прыемна. Так. Jedź prosto. Самалёўчыкі. Ну, бачу трубы і нешта Гродно ўзгадалася адразу. Калі хто быў у Гродно, заязджаў з боку Мінску, то дзеля яго таксама гэта частка ландшафту, калі ты едзеш і бачыш трубы. Спачатку трубы, а потым сам горад. Так. Калі што, для Pathfinder я сябе разважаю ў сваёй галаве зараз. Нарвегію мы зрабілі на 100%. А чаму б Швецыю не зрабіць ужо наступным разам? Мне падаецца, што лепш за ўсё гэта будзе так зрабіць. Зараз пройдзе гэты тыдзень, ён даволі складаны. На наступным тыдні у мяне ёсць толькі адна асабістая такая актыўнасць, якую нельга адмяніць. Таму в гэты дзень я буду даволі заняты. Але на гэтым тыдні трошкі больш. Сказаў я, і усяго ўжо адбылося 3 дні, 3 актыўнасці. Наперадзе яшчэ адна. Вось. І трошкі так з часам на тое, каб выведваць мапу, усё блага, насамрэч. Даволі кепска, яго не хапае гэтага часу. Вось. А на наступным тыдні што ў мяне застанецца? У мяне застанецца адна актыўнасць, потым другая, яна такая, як быццам бы палова. Так, і ўсё, застанецца толькі стрымы. Вось, і па-за стрымамі рабіць Ghost of Tsushima. Слухайце, на гэтым тыдні я Ghost of Tsushima толькі ў пятніцу змагу зняць наступную серыю, нішто сабе. Панядзелак, пятніца, такой сабе графік выхаду серыі, трэба неяк хутчэй гэта рабіць. Jedź prosto. Дзякуй Богу, што там сюжэтка движется так нармалёва. То адзінае толькі кепскае, гэта тое, што за кошт таго, што гуляю іншыя гульні, забываюся на гэтыя клавішы. Набой, укланенне, удар, прыжок і так далей. То потым трошкі трэба прызвычайвацца і нанова, што ли, навучацца, як гуляць у Ghost of Tsushima. Вось. А што тычыцца яшчэ актыўнасці ў новых гульняў, я ўжо казаў, ці што ці панядзелак, ці калі, што я набыў сабе Microsoft Flight Simulator, але адбылося такое даволі нечаканае. Па-першае, у суботу мінулую я думаў, што зраблю серыю пілотную. Не атрымалася, бо, па-першае, гульня патрабавала даволі моцнага абнаўлення, ну, то бок там дадатковыя матэрыялы скачваліся і гэтак далей, штосьці накшот там 300 гігабайтаў агулам. Вось. І пакуль яно там усё скачалася, я толькі палятаў у навучанні. І гэта было даволі
спрытна ўсё ж такі ўзяць навучанне, таму што кіраванне самалётам вельмі складанае. Вось дакладна учора я дайшоў да апошняга урока у навучанні і не атрымалася выканаць. Адзінае, што не атрымалася выканаць на сённяшні момант, нягледзячы на тое, што ўсе папярэднія выконваліся даволі няблага. Вось, а тут нешта не тое. Не пайшло, як кажуць. Не паляцела. Вось. І трэба разбірацца, чаму і як. Да таго ж трэба дадаць яшчэ, што з геймпада даволі нечакана, што гэта адбылося, але ўсё ж такі даволі нязручна кіраваць самалётам. Па-першае, з-за таго, што прыдурак. Гэта не я прыдурак, гэта NPC прыдурак, які заўсёды перакідваецца на іншы пас, нягледзячы на тое, што Trzymaj się па prawej гэтым strony. пасе я еду. Так, мы даехалі да Стокгольма ўжо і з'язджаем у порт. Карацей, што там з флайт-сімулятарам? З'едзь Тое, вправо. што на рычажках, якія маюцца на геймпадзе, нягледзячы на тое, што геймпад ад Xbox S, ці як ён там, One, Xbox One, то бок сертыфікаваны Microsoft'ом геймпад, арыгінальны, усе такія справы. Вось, толькі што пуху не хапае накідаць на гэта ўсе справы. Skręć w Карацей, lewo. і нягледзячы на гэта, як я яго не заўважыў, курва, блядь, ебаныя зішыці люстэркі. Вось, і карацей, збіўся. Літаральна збіўся. Як маць-перамаць. Дык вось, гэтыя рычажкі, яны маюць сваю пагрэшнасць у сваёй працы. То бок, калі нават ты ў спакойным стане, іх не чапаеш, нічога з імі не робіш, яны ўсё роўна фіксуюць нейкія там змены. Вось, то бок, ці то ўверх, ці то ўніз яна скіроўваецца гэтая змена. Тыпу такога, што у секунду там, не ведаю, пікселяў 50. Ён рэгіструе, што вось ёсць нейкае варушэнне. Вось. І гэта вядзе да таго, што ў цябе змяняюцца ці то самалёт пачынае паварочваць, ці наадварот губляць вышыню, ці набіраць яе. Вось, сам па сабе, то бок, ты нічога не робіш, а самалёт сам па сабе гэта і робіць. З-за таго, што вось рычажкі на геймпадзе даюць такую яму інфармацыю. Гэтыя чунікі, якія маюцца, яны даволі глючныя, маюць даволі моцную такую, на мой погляд, моцную пагрэшнасць. Канешне, калі ты гуляеш той жа Ghost of Tsushima, гэта не заўважаеш, таму што яна сапраўды мелкая і не ідзе ні ў якае параўнанне, напрыклад, з тымі ж геймпадамі кітайскімі, якія ў мяне вось ляжаць два, роўна, которые гуляць немагчыма, бо там пагрэшнасць іх зусім жудасная. Jedź prosto. То бок там не тое, што каб каждую секунду 50 пікселяў рэгістраваць, а там усе 500 пікселяў могуць быць. Ну, карацей, гуляць нават у такія гульні Ghost of Tsushima немагчыма. Вось, на гэтым яшчэ вельмі зручна. Як я ўжо казаў, вось для Euro Truck Simulator гэты геймпад, ён проста ідэальны. Вось, гэтыя вібрацыі, перадачы гэтай адваротнай сувязі з наборам хуткасці, з хамаваннем, паваротамі і так далей. Супер, проста Skręć w lewo. той a досвід, następnie якога skręć часам w lewo. шукаеш, якога бракуе. Вось, а ў мяне ён ёсць, з таго, што я вырашыў купіць менавіта гэты геймпад. Вось, тым не менш. Во флайт... Ой, нам сюды. Так, во флайт-сімулятары ёсць некаторыя праблемы. Гэтыя праблемы перажываю, але яшчэ з гульнёй не разабраўся. Яшчэ ёсць пытанні ў мяне, яшчэ трэба спрабаваць, карацей. Мне падаецца, на гэтым тыдні таксама не змагу, буду больш разбірацца. Карацей, патрабуе часу. Ведаеце, вось гэтая гульня, проста каб яе засвоіць, яна патрабуе часу. На жаль. Ну, але як ёсць. Тым не менш, я ўсё роўна буду намагацца Вентспілс, так, Вентспілс, Гданьск, не, Вентспілс. Obliczanie nowej Lubię. trasy.
Вось, тым не менш, не губляю надзеі, што рано ці позна мне ўдасца ўсё ж такі пагуляць. І першае, куды мы паляцім, гэта горадне, канешне, паглядзім на яе з вышыні палёту. Паглядзім, як яно выглядае насамрэч у гэтай гульні. Мне вельмі хочацца гэта забачыць. Пабачыць свой горад. А потым наступнае будзе што? Я ўжо думаў, гэта Беласток. Паглядзім, ці ёсць там усе гэтыя касцёлы, якія маюцца ў рэальным жыцці. Przygotuj Włosy, się a do tak dalej. skrętu w lewo. Ну і калі будуць на сторону ў мяне мои госці, ці то Аня, ці то Ян, ці то ВРВ, а магчыма і гледачы таксама некаторыя там каментары пазастаўляюць, куды можна заляцець, каб вам паказаць. Вось гэта ўсё мы будзем рабіць. Магчыма на стрымах, магчыма на відэа, хутчэй за ўсё на відэа, бо мне падаецца, будзе трохі складана Skręć w lewo. на стрымах. Асабліва складана цярпець маю крыварукасць. Вось, ну, але ўсё ж такі нейкі контент такі добры, якасны, мне падаецца, мне атрымаецца казаць, каб вы гэта ацанілі. Слухайце, нешта мне памылак даволі шмат. Я бачу і check engine выскачыў, нешта яшчэ там. Жоўценькае, квадратнае Na нешта. rondzie zjedź drugim zjazdem. Трэба будзе заехаць, слухайце, даедзем да гэтай фермы. Трэба будзе заехаць у майстэрню, каб Zjedź адрамантавацца. z ronda. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź Добра, z што ночы ronda. трафіку няма. Можна спакойна ехаць па гэтых кольцах. Каб было улева ехаць, там шэрая дарога. Przygotuj tu się do jeździmy. skrętu w lewo. Па ўжо выведанай дарозе. Бачыце? Так бы адкрылі Скрынь шэрую влево. дарогу. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. — 390 километров, но мы докладно поспеем завести, но отпочивать по дороге не треба будем. Червонка, открытая, добра. Jedź prosto.
Так, мы гэта ездзім па Латвіі. Латвія у нас даволі такая неадкрытая, я бачу, даволі шмат шэрых дарогаў. Але за кошт таго, што гэта малая краіна, все ж таки тут будзе лягчэй. Гэты Pathfinder на 100% выканаць. Что? Это мент не застаём. Jedź prosto. Так, ніхто впереді знову. Слабо, але видать. Trzymaj się prawej strony. Так. Нам направо з'їзд. Так. Привет, Анюта, привитание тебе. А что такое? Ты ж книжку с собой взяла. З якої такої нагоди ти вирішила до мене завітати? Ці гэта з-за того тільки, що Євротрак симулятор. Zjedź z ronda. Ужо? Jedź prosto. Ти ўжо па мне сумуеш? Як так? 2 гадзіны таму бачыліся. Trzymaj się lewej strony. Хто мне пісаў? А я не ведаю, нейкі залётны. Ён просто зайшоў такі, кінуў гэтыя дзве прапановы гэтыя. Давай у канвой і так далей, а потым просто саскочыў, усё, нічога не пісаў болей. Не гледзячы на тое, што я яму адказваў у гэты момант. Такі, ведаеш, красамоўны прыклад. Амаль што 3, а што маеш на увазе, амаль што 3? Амаль што 3 Na гадзіны. rondzie zjedź drugim zjazdem. Нешта я не разумею, аб чым ты. Амаль што 3 гадзіны мы не бачыліся з тобою. Та неправда. Якія 3 гадзіны? 2 гадзіны назад мы з тобой бачыліся. Мы ж выйшлі з хаты, успомні, калі. Ужо было 8. Пакуль я цябе давёз, лічу, што гэта было 8:20. О, світанак пачынаецца. Бачыш, там ружавее на гарызонце. Рысская гідраэлектрастанцыя. Яшчэ 200 кілометраў ехаць. Халера. Што у вас на працы сёння зноўку нічога нема рабіць? Можа прыедзе якія 3 пакункі? А можа і нічога, так?
Для мяне як вечар. Ой. Ванілька ты моя. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Ванільныя тэксты. Былі людзі зранку. Ну, маеш, а у цябе, ну. Так яшчэ хіба хто прыедзе, бо сёння што ў нас, серада? Цяпер, а дзе твой гэты калега? Куды ён зноў паехаў? У банку. Што ён спрабуе вырашыць пытанні тыя, якія Паша не можа сам вырашыць, ці што? Ці зноў грошы там мяняе, ложак кладзе? А, понятно. Зразумела. Нічога не мяняецца. Все по-стабільнаму, все по-беларуску. Дзе б не жылі, што ў Польшы, што ў Беларусі. А я вось, бачыш, свой цягач ушатаў. Паглядзеў налево, нікога не было бачна, і паехаў, а там быў грузавік, які проста за люстэркам схаваўся. Я ў яго хрясь. Цяпер трэба ехаць на гэты, на майстэрню, каб адрамантавацца. Ты, можа, пакуль цябе няма чым заняцца. Можа, паглядзець, што можна купіць у гэтых кіёсках Леруа. Ці хопаць у нас бюджэту на гэтае ўсё. Бо сапраўды мне спадабаліся. Вось ты заўважыш у Юску гэтыя стулья, якія там мне спадабаліся за 100 злотых. Кажа, што. Але толькі там століку няма. Можа, Леруа будзе і крэсло, і столік. Не, я кніжку лепш пачытаю. А, вось так вось, ну добра. Кніжкі чытаць гэта не толькі лепш, а яшчэ і карысней. Такі даволі небяспечны паварот тут, бляха. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Нешта тут даволі шмат гэтых кольцаў, слухай, уже 3-е, 4-е еще наперадзе. Что за дорога такая?
Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź pierwszим zjazdem. Так, 80 километров осталось, уже хотенько Zjedź z доедем. ronda. Будем шукать заказ на полночную Лиепаю. Jedź prosto. А, нам треба ж jeszcze опрошли Юска зайсти у Ашон. Шкатовка міць треба. І не забыться jeszcze за жвірком збігати. Максим, на дітей поставь, що скажеш? Яны собі, як заўсёды, купляць чэпсікаў і так далей, і заодно зачэпяць гэты жвірак. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Світлофор усталювали тут. Skręć w шаши. lewo. Цікаво. Привітання, Верва. Привітання. Ти сьогодні знову знайшов час зайти на стрім. Дякую, дякую. Доволі неблаго. Сьогодні трошки менше розговорів, этих розмовів, тому що ми гуляємо Євротрек симулятор, тут нема що казати. Амаль що. У Вільні дощ іде, у нас був зранку тільки. Але обіцяють тільки ж наступний дощ на кінці дня вже, вечора. Зараз нема. А у тебе які плани на сьогодні? Знову поїсти і в мацовню сходити? Ні. Нарешті ми вже доїхали. Вон стяжок лунає. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Idź. Tam na prawo poruszyłem, a tam nikogo nie ma. Помаленький гром. Шторм прогнозовали. Ого. Ні, дякую Богу, у нас такого нічого Przygotuj немає. się do skrętu w prawo. Одиное, что только на это, як это не пропоновали, а Skręć w prawo. на дворе прогноз давали, что будет 30 сегодня, то бок будет парить так, что мясо будет облазить. Литовскую краху працую. До речі, ти працюєш у айтішці, чи ні? Бо так ускосно я так і зрозумів, що хіба що у айтішки. Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich. Доехали. Чакай, а мы у Даугавпилсе уже были, что ли? Ой, ёб твою налево.
Так. Лієпая наступне. Лієпая. Превенція прання грошей криптообмінників. А, ти юрист. Зрозуміло, зрозуміло. Чекай, Лієпая, ти де? О, то і що треба. Нам треба Валмієра Okej, ruszajmy. партануться. Приколдесний, ведеш, мне колісці... Хто там гэта быў? Чекай. Это был мой наставник беларускай мовы літаратуры. Ён калісьці даваў там задачы некаторыя па стварэнню тэкстаў і так далей. Чекай, знайду Вальміеру і працягну. Вальміера, где ты? Третья, у нас была задача написать текст. Przeliczam trasę. Аккурат таки в этом стиле юридичном. Ось. То пам'ятаю, що наставник ганарыўся, казаў, што мне вельмі добра атрымалася напісаць гэты юридичны тэкст. Як там была? Афіцыйная форма звяртання. Ось так это было. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Ой. Не, я там был уже направо. Szukanie Треба сюда. nowej trasy. Skręć w prawo. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. А як тебе літоўская ідзе? Ці не складана яе вучыць? Jedź prosto, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Так, нормаль, мне не вельмі складана, тому що я не вучыў, калі быў першым. Яго мы здавалі іспыт на А2Б1. То бок ty па сутнасці ты ж Znaleziono зараз... sygnał GPS. Ну так, ty ж System зараз gotowy просто do pracy. узнаўляеш гэтыя веды свае, якія ўжо меў, і просто удаскладняеш іх да ўзроўню тыпу C1, так?
практыкаваў у жыцці, а чаму практыкаваў? Я лічу, што чамусьці, што ты, Do roboty. жывучы ў Вільні, неяк штодзень, ну не дацэдзе, мне патрэбна дзяржэкзамен здаць. А, там хіба што B2 максімальны ўзровень, які, мінімальны ўзровень, які патрабуецца, так? А2? Ого. Przygotuj Ciekawe. się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. А магчыма, Аня дапаможа. Калі не памыляюся, у Польшчы B2 трэба, ці не? Ці B1? Вось гэты дзяржэкзамен на А2, але сітуацыя ў тым, што размаўляць мне складана, а вось пісаць і граматыку трэба паўтарыць. B1 для грамадзянства, вось Аня ведае. Ну цікава, там Przygotuj А2, się тут do B1. skrętu w lewo. Магчыма толькі, што розныя Скрэць, гэтыя мэты, то бок там для дзяржэкзамену, а тут дзеля грамадзянства, то бок патрабаванні могуць быць толькі трошкі вышэй. Кажаце, зразумела. Мне калісьці ў жыцці была, у жыцці, вот божах, ну, у дзяцінстве была антэна, якая лавіла гэтыя літоўскія каналы. То я там, пакуль глядзеў тэлебачанне на літоўску, па-літоўску, то вывучыў 2-3 словы. Але ўсё роўна глядзець нічога не мог, таму што ўвогуле іншая мова. Нішто не зразумела, абсалютна. Trzymaj się lewej strony. А там, слухай, ВРВ тебе не прыціскаюць, бо я... Ну, да літоўскай трэба звыкнуцца. Ну так, ўсё ж такі балтская мова як-ніяк. А там, паводле віду на жыхарства, там ніяк не прыціскаюць, бо адзінае, што тут маецца ў інфармацыйнай прасторы, гэта што літоўцы там даволі жорстка так адносяцца да беларусаў сёння. Вось, і... Ну, даволі складана на сённяшні момант усё гэта аформіць і зрабіць. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Trzymaj się lewej strony. Пакуль не прыціскаюць, бо я ўжо 9-й год тут жыву, плюс адукацыя, плюс праца, плюс... Ну так, у сілавых гэтых структурах. У Польшчы для віду на жыхарства трэба здаваць экзамены, трэба, але толькі для гэта. Чакай, я зараз паверну, потом буду чытаць. Трэба, але толькі для карты грамадзянства ЕС или грамадзянства. Na rondzie zjedź Ну pierwszym так, zjazdem. я ведаю, Ань, што не трэба, бо мы ж з тобой, у цябе ж карта Zjedź
сталага мне гэтага часовага побыту, і ні там не трэба было нічога здаваць. Крымінал і адміністратыўны рэкард чысты. Na rondzie А zjedź тут pierwszy я не zjazd. зразумеў, што ты маеш на ўвазе, ВРВ, што гэта. Рэкард гэта як? Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Так, бачу, што напісаў, чакай. Так, ну глядзі, калі ты назбіраеш у ліцве 8 адміністрацыйных, гэта можа быць абгрунтаванне пазволена. Ну так, у Беларусі тое самае. А у мяне няма Трымай ні się lewej адміністратывак, ні крымінала. Халера, каб яшчэ беларус у іншай краіне меў адміністратыўкі ці крыміналкі, то я б сказаў, што ты ці ты сілавік, ці Trzymaj кадыбіст. się lewej strony. Бо толькі гены могуць так. Таму Літва Дмітров пакуль што. Так усе падставы кажуцца аб тым, што ты нармалёвы чалавек. То бок 9 год нічога такога не маецца. Вось, ні адміністратыўкі ніякай і гэтак далей. Jedź prosto. Таму не пакуль што. Я ўпэўнены, што ВНЖ ці нешта падобнае павінны даваць. А ўжо грамадзянства, канешне, тут могуць быць пытанні. Бо балтыйскія Na краіны яны rondzie zjedź drugim даволі zjazdem. вядомыя, асаблівая Латвія, свае пазіцыі стаўлення да эмігрантаў, асабліва з постсавецкага прасторы. Zjedź 4 гады ў Беларусь не езджу. Ну, калі не памыляюся, тады ўвогуле там няма ніякіх падстаў табе адмаўляць. Таму што там меліся пытанні толькі для тых, хто на 3 месяцы ці колькі часцей за 3 месяцы выязджае з Літвы. Але вось мы з Ані таксама ж паміж сабою ржом з гэтых людзей, якія маюць, напрыклад, візу гуманітарную. Вось тут у Беластоку такі у нас ёсць адзін экземпляр, які мае гуманітарную візу і тым не менш усё роўна катаецца ў Беларусь. То бок, дзе галава ў гэтага хлопца, невядома. Артыкулы з розныя онлайн-лекцыі. Разумею. Нас такіх тут шмат. Што ў Літве, што ў Польшчы. Trzymaj się prawej strony. Я не так даўно сустракаўся з Ваданосавай, то яна ж, калі ведаеш, яна ж разам з Латушкай ішла у гэтую кааперацыю за свабоду, ці не, так яна называлася. Ці называецца, магчыма, яшчэ халера ведае. Вось, дык затое толькі, што яна ўдзельнічала ў гэтых выбарах у каардынацыйную раду. Яе там арыштавалі маёмасць і ўжо адбіраюць кватэру. Канешне, няма чаго рабіць на тэрыторыі Беларусі зараз. Вось, але карацей, такія наступствы.
Просто на пустом месте, на мой погляд. Ух, мы почервонели, але 80 километров засталось. Добре. Хутенько уже доедем. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony. Так, jeszcze 65. Chyba, że zaraz łocze почнуть злипаться уже. A jeszcze 30 kilometrów. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Так, ось наш стежок уже. А чому територія відкрита? Чи я тут був? Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi. Так, я тут был, слухайте, в прошлый раз. Да что такое? Что за нахер? Так. Ліапая, поўдзень, Ліапая і паўночны і паўднёвы зроблены. Ковала я памятаю, што рабіў. Рве таксама. Чакай, у мяне колькі выкананы? Калі не памыляюся, было 8. Чакай, зараз трэба знайсці з гэтым, з тым. Так, сюды, ў дасягненні. Шукаем гэты.
9. Халера, бляха. А якого не хапає, чекай. Тарту було, Хельсінкі було, Ковала була, Даугавпілс було, Рига була. Раз, два, три, 4, 5, 6. Так. Чекай. Треба поглядіти на мапу. Ось Лієпая. Холера, на полдень треба було їхати, я на полночь поїхав. Ой, дебіло. Я не туди поїхав, не на ту ферму. Бачиш, я на полночі, мені було треба на полдень. Ех, дурень. Лієпая. Це там наступне. Так, нічого нема, треба поїхати поспати, мені подається. Зараз ось сюди скокнемо. Зараз поспів глянем. Може з'явиться. Так, Рига Лієпая. Где я? Так, это... Чекай, это полдень? Так, полдень. То самое, да ёлы-палы. Два заказа в одно и то же место. Так, Лієпая нема. Треба шукати інший заказ. У нас є Валмієра і Вентспілс так само. І не туди, все не туди, все не то. А ось воно. Трелеборг, Вентспілс. Поехали. Что? Что за холера, бляха? Так, Трелеборг, так? Где он тут? Гельсінборг, Мальміо, Трелеборг. Мальмо повинен бути гэты гараж. Так і ёсць. На то я ўжо перапужаўся. Jedź bezpiecznie.
lewo. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Я не бачу, а твої владіють на тебе, просто ти у соло тягнеш. Працюють, так, але єдине, що я зараз учора зробив, це я скупив всі гаражі, бо там малося одне досягнення з тим, як у кожному городі був твій гараж. То от такий, відаєш, момент тупо технічний. А так у мене каля 40 гаражів, які приносять прибуток. Тобто вони укомплектовані повністю кіровцями, причепами і так далі. Єдине тільки треба ж там виконати некоторі задачі, які зв'язані з економічними показниками, типу як 10 гаражів там досягнули 100% віддачі по прибутку, чи щось подобне. Ось, і так само хочеться гэтых кіровців. Как было 10 машин, 10 жанжинов на максимум прокачаны, ну и так далее. А так у меня ж кольки тут? За тыдзень мільйонаў 6 капаюць кольки гэтых евро, ці 7. Зараз поглядим, вось тут, калі выбираешь гараж, то тут написано 5 730 у день и 5 миллионов на тыдзень. Так, нам сюда или что? Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Кусаńcy подкинули працу, зв'язану з відео ці з юрисдикцією ніякою, юриспонденцією. Не, що хутенько у вас там. Хутенько дощ пройшов у вас. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Jedź prosto. Зрозуміло, зрозуміло. Добре, добре, добре. Калі ёсць праца аплачваемая, то гэта вельмі добра. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. І ў чым жа складаецца гэта шанцаванне тваё? Што ты лічыш, што ты вельмі вязучы на гэта? Па адукацыі 4 гадзіны на тыдзень. Przygotuj się do skrętu w prawo. Ну, ты маеш на ўвазе, што выкладаеш нешта 4 гадзіны на тыдзень, а падрыхтоўка, досвед і ўсё астатняе. Гэта ж таксама трэба лічыць неяк. Koniec trasy. Do dzieła.
Ён тут ці дзе? Тут рычаг. Так, чакай, зараз я припаркуюся трошки. Не, просто праца. Я адлазю всю систему и инструкции, моя праца робится без меня. Вот университет. Ну, гэта так само трэба улічваць, але яшчэ вось аб тым, што ты кажаш. Ну і добра, што так маецца, што добра, што так маглі гэта рабіць. Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy. Амаль што пасіўны доход нейкі, пасіўны прыбытак. Але, ой. Але як не круці, усе веды, якія ты даеш, трэба ж падтрымліваць на адэкватным і актуальным узроўні. Przygotuj się do skrętu w Я lewo. так разумею, ты ўсё гэта робіш, таму само па сабе ідзе таксама не зусім мне падаецца падыходзіць Скрэнь для влево. гэтага. Get lost sometimes and I can't seem to find a light. The walls I built for myself right in my mind. And then you came over. Насамрэч базава, але Na так rondzie трэба. zjedź pierwszym zjazdem. Ну ось. Аб гэтым і гаворка. Zjedź z ronda. Просто я так разумею, што для цябе гэтая праца, яна больш як не праца, так? Ці, чакай, як кажуць. Калі ты будзеш любіць сваю працу, ты не будзеш працаваць ніводнага дня ў сваім жыцці. Вось, насамрэч, у цябе сітуацыя хіба што так атрымліваецца. Ты нават не адчуваеш, колькі ты ўкладаеш у гэтую працу. Jedź prosto. 40 гадзін на тыдзень вялікай кампаніі выкручвалі да апошніх крокаў. Ну, на то яна і вялікая кампанія. Каб выкручваць сваіх гэтых. Ай, чакай, сотруднікаў. Бо асноўная мэта існавання вялікай кампаніі заключаецца толькі ў тым, каб вы працавалі 40 гадзінаў, але прыбытак быў як ад 80 ці 100 гадзінаў. Jedź prosto. Добра, гэта вельмі правільны падыход, на мой погляд. Працуй не больш, працуй разумней. Вось так. Трэба ўкладацца ў якасць, а не ў колькасць. Дарэчы, нешта сёння Яна няма. У яго сёння пачаўся вакацыі. Я думаў павіншаваць яго, калі з'явіцца, але недзе ўжо, можа, на ровары паехаў. Да Мюнхену, як збіраўся. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Удзячны за досвед. Ну, таму што самая вялікая, як гэта, чакай, пазітыўны момант працы ў вялікіх кампаніях гэта тое, што ты разумееш нейкія працэсы, некаторыя працэсы, і заўсёды ёсць нехта, хто можа цябе скіроўваць, то бок сказаць, што тут горш, тут лепш, так горш, так лепш, і гэтак далей. Ну, плюс з-за гэтага ў цябе з'яўляецца пазітыўны досвед, які ты можаш выкарыстоўваць у сваю працу ў далейшым. Я насамрэч, калі вось так падумаць у сваёй галове, прыкінуць, дзе працаваў, што рабіў і як рабіў, то насамрэч няма кепскага досведу ва ўсялякім выпадку. Нават калі
ён кепскі па выніках, усё роўна гэта табе дае ўяўленне і пазітыў на будучыню, таму што ты ведаеш, як рабіць нельга. І ці то вялікая, ці то мелкая кампанія, але ўсё роўна ўсё ж залежыць ад таго, яка ў цябе галоўная мэта, ці атрымаць прыбытак, ці пазітыўны досвед і гэтак далей. І ты проста накапліваеш яго ў сваёй галаве, а потым выкарыстоўваеш. Na rondzie zjedź pierwszym Так што zjazdem. любы досвед, ён карысны, ці ў вялікай, ці ў малой кампаніі, ці пазітыўны, ці негатыўны. Zjedź z ronda. Jedź prosto. Every time you say you love me, there's something about your eyes. I gotta feel it, I don't feel it. А ты, калі я правильно разумею, ты ж працаваў у такім выпадку у Вільні, непасрэдна ў Літве, так? Ці ў Беларусі у вялікай кампаніі? Бо калі ў Беларусі, то я апроч Салея, крупнай кампаніі, нікога не ведаю. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. У Вільні. Добра. Ой, холера, трэба заехаць заправіцца, уже пачырванеў. Паліва скончваецца. І мы што, у траіх тут будзем заправляцца зараз? Першы раз такое ў гэтай гульні бачу. Каб прыехала ажно 3. Мне нават 2 не было на паліўнай станцыі, каб заправляліся, а тут ажно 3 прыехалі. Ну. А калі ты абіраў, каб стаць юрыстам, гэта была твая ідэя ці кагосьці з твайго, ну, са сваякоў? Тосьці. Хто табе гэту ідэю, можа, падкінуў? Бо неяк дзіўна, ведаеш што, што ты даволі шмат гуляеш, у гульні маюцца ўвазе, і у маёй галаве няма ніякіх такіх звязкаў, якія фармаваліся на гэтым фоне, то бок ты гуляеш у гульні, ва асноўным звязаныя з машынамі, вось, і тут бац, юрыспрудэнцыя. І такое, што? Того, што па здароўі не праходжу на капітана Шчэцін. Ты хацеў на капітана вучыцца нават? О! Слухай, ты таксама такая цікавая асоба. Тут і Ян гэты прыходзіў, які экстрэмал па ўсіх паводзінах сваіх. Жыве з сабакам у... Дзе там, чакай, у Гданьску. І ты таксама
капітанам хацеў стаць. Калі што, у нас мы калісьці з Янам, цябе яшчэ не было на стрымах, мы з Янам сидзелі, абмяркоўвалі той варыянт, бо ён так зацікаўлены ў экстрэмальстве. Экстрэмізм гэта трошкі іншае. І мы з ім сышліся на тым, што хацелі на кайтсерфінг пахадзіць. Ён-то навучаецца ўжо другі год пайшоў, колькі ён навучаецца, а мне пасля размовы з маімі сябрамі і калегамі мне таксама параілі, што вось калі я так захопліваюся лыжным спортам, то лепш пайсці паспрабаваць летам на кайце палятаць. І карацей, сышліся на тым, што магчыма уяў на сабе, а я ў Беластоку, яшчэ такая была дурная ідэя, ну але магчыма, ажыццяўляемая. Гэта пайсці і атрымаць правы на кіраванне лёгкім самалётам. Zjedź w prawo. Ты ж ведаеш, што лёгкая авіяцыя, напэўна, ведае, што ў еўразвязку яна даволі развітая, і таму даволі лёгка атрымаць гэтыя правы, каб лётаць, і таксама карыстацца гэтай лёгкай авіяцыяй. А тут у цябе капітанства, вось, ты таксама такі цікавы чалавек. У гэтым сэнсе, то бок ёсць такая мара блакітная, кажуць. Але мяне бацька прапанаваў паразмаўляць з адным чалавекам з сям'і, ён вучыўся на юрыста. Чакай, так. На юрыстах гэта ўсё ў часы Майдана. 14-й год, калі не памыляюся, так? І мяне падабалася, ну вось і стаў. Зразумела. Ну, у мяне не было такой магчымасці выбіраць, куды ісці. У мяне былі такія абставіны, што мне прапанавалі толькі адзін універсітэт у жыцці маім. Ах, ты курыска, ты паглядзі на яго. Абожнюю гэтых паліцэйскіх, якія едуць за мною. Мандаты выпісваюць. Вось, і тады ў мяне у школе мяне вельмі цікавілі замежныя мовы, бо я вучыў нямецкую і ангельскую адначасова. У некаторы час нямецкую па сваім жаданні. Ніхто не прасіў, ніхто не навучаў. Сам па гэтых самоучителі, когда былі падручнікі такія. У кніжнай краме набываў. Яшчэ хацеў бы вучыць французскую, але прапанавалі мне толькі адзін універсітэт, не звязаны з мовамі. Таму і пайшоў вось туды, куды пайшоў. Я КМС по тэквондо і удзельнік спаборніцтваў па муай-тай, 3-е месца па Берасцейскай вобласці. Ну, охрененно. Юрыст, які можа адстойваць свае прынцыпы не толькі на паперы. І зноў гэты галнюк там. Я вучыў нямецкую па жаданню ў школе, французскую, літоўскую ва ўніверсітэце. Карацей, ты таксама зацікаўлены ў замежных мовах, у вывучэнні замежных моваў. Jedź prosto. Чекай, зараз об'їду, бачу, що написав, але прочитаю трошки пізніше. Так, я 1,80 м конь, який робить жим штанги, лежачи 3 по 60, 3 по 15-60 кілограм. Скачок.
А у мяне, дарэчы, ніколі не было такой прагі да развіцця фізічнага, так бы мовіць. У меня заўсёды ўсе былі цікавосткі звязаныя толькі з развіццём мозгу. Ну, тыя самыя мовы, вось мы хадзілі яшчэ на гэтыя мадэлі зноўку. Я намагаўся рабіць у той час рэальныя копіі. Вось, інфарматыка таксама была, памятаю, на бейсікі праграмавалі трошкі. Jedź prosto. Але калі казаць пра досвед, то я даволі доўгі час, больш за 11 гадоў працаваў у гандлі. У рознічным пачынаў, потым на аптовы перайшоў. Вось быў нават некаторы час кіроўцай аддзелу. Jedź Ці як prosto. там у маёй канторы казалі, дэпартаменту. Вось, а потым у айцішку перайшоў проста. Таму што задалбала. Гэты гандаль, гэты адносіны заўсёды з кіраўніцтвам, барацьба за гэтыя грошы. Бо на беларускіх Trzymaj się prawej прадпрыемствах... strony, a Czekaj. następnie zjedź w prawo. На беларускіх прадпрыемствах праблема асноўная была гэта забраць тое, што ты зарабіў. У меня было мноства разоў, калі ты там напрадаеш па аднаму плану і ведаеш, што твой адсотак будзе такі, а па факце тебе плоцяць іншыя грошы, таму што дырэктар прадпрыемства вырашыў, што гандлявікі занадта многа сабе зарабляюць. Ну, так я і кажу, што адстойваць свае прынцыпы не толькі на паперы можаш, но... Адзінае, што заўсёды любіў, гэта камандныя віды спорту. Вось калі пра мяне казаць, так, я ж кажу, што ў мацоўні не хожу, мне такі спорт не падабаецца. Вось са спорту камандныя, футбол, баскетбол, усё гэта заўсёды з вялікім захапленнем гуляў з сябрамі. І нават калі быў ужо дарослы, мы яшчэ з былымі аднакласнікамі хадзілі, проста здымалі залю у нашай жа школе. Вось, і проста хадзілі, гулялі паміж сабою. Разбіваліся на 2 каманды. Гады 1,5 так хадзіў разам з імі. Вось, а потым нешта я падсеў ужо на гэтыя. Быў ровер. Потым у нас у Гродно пабудавалі гэтыя горы для лыжаў. То вельмі лыжы спадабаліся. Там разы 3 ездзіў туды. Карацей, было прыемна. Але так, каб развівацца, накачваць сабе мяса, то не, такое мне не падабаецца. Гэта не маё. Магчыма, кампаніі проста ніколі не было, ведаеш, такой матывуючай, каб было добра паразмаўляць, ды і парабіць гэтую працу, не працу, але, карацей, такім спосабам бавіць час. Мяне вон зараз Аня ўсё пытаецца зацягнуць у мацоўню. Усё яе не атрымліваецца ніяк.
Тим часом 500 кілометрів зосталось, так? Jedź prosto. І там основний шлях у нас праз море йде. Коли не помиляюся... Ой. Вже хутенько будем. Ну, ось в Стокгольм і тут уже в Венспілс приїдемо. Ну, так кожному своє, конечно. Коли ти більш по індивідуальних видах спорту, то, конечно, так. Холера от чего это залежить. Холера его ведаем. До речі, юриспруденція є наш така ж індивідуальна, правда? Там доволі не шмат процесів, які перадумоўліваюць, што ты павінен рабіць гэта ў камандзе з кімсьці. Я такі чалавек, інтэлектуальнае развіццё, эмоцыі Рымскай імперыі альбо самурайскі падыход. Разумею, разумею. Як кажуць самураі, гастры свой меч перад боем, а не ў момант бою, бо тады будзе позна. Jedź prosto. Я до того, що базова едукація ЧКС складалася з військової справи, математики і поезії. Опс. Так. Зараз больше уважливо прочитаю, только доеду на место, как можно было лучше поднять. Ага. Так, тут доволі странний кавалок. Ой, іди ти в сраку, боже, бляха. Мандат за мандатом ён виписує, ти погляди на його.
Trzymaj się prawej strony. Так. Чекай. Дай я паузу нажму. Бо вже доволі довго. Я до того, що базова едукація в Самурею складалася з військової справи, математики, поезії, літератури. Зараз просто інша тройка. Спорт, професійна едукація, веду у фреймах. У фреймах хобі. І лінгвістики. Ну, тут, ведаєш, я б сказав трошки інакш. Те, що я зауважаю у людях на протягу свого життя, що мене трохи здивляло, бо яно йде у обиход того, чому мене вчили. Так, бо основну едукацію я отримав у 90-ті. Яшчэ савецкія годы, так бы мовіць, так? У чым была розніца? У тым, што паводле усялякай літаратуры і тых жа педагогаў, настаўнікаў, якія ў мяне былі, усе казалі, што чалавек вучыцца, мяняецца і гэтак далей. Эвалюцыяную на працягу свайго кароткага вось гэтага векавога жыцця. Ну, век, конечно, сам разумею, што не ўсіх атрымліваецца, у кагосьці менш, у кагосьці можа трошки больш, але век і векам застаецца. Ён просто азначае, што жыццё чалавека. Першасна ўсё ж такі значэнне век — это жыццё чалавека. Тым не менш, што я заўважыў, што лухта гэта ўсё. Насамрэч, усе свае аднакласнікі, усе свае калегі, якія былі ў універсітэце, калегі, якія меліся нават на пачатку кар'еры, у іх быў такі, напрыклад, комплекс якасцяў, назовем гэта так, якія яны выкарыстоўвалі ў сваім жыцці, ну, у той ці іншай ступені. Сярод іх даволі складаная псіхалагічная з'ява, як вера, вось, на якую я вельмі часта звяртаю ўвагу. Вераваў во што угодно, заўгодна. Ці то Бог, ці проста нейкія карысныя з'явы, рэчывы чалавечыя і так далей, каштоўнасці. І, на мой погляд, чалавек нават са школы, ён ні халера не мяняецца. Таму, калі ты кажаш, што на пачатку свайго жыцця ось у школы рабіў там першае, другое, трэцяе, чацвёртае, шостае, то як ні круці, нават у сталым жыцці ты будзеш рабіць першае, другое, трэцяе і шостае. Вось. І гэта можа быць проста іншая справа, але ты заўсёды будзеш адчуваць тую патрэбу, якая будзе цябе дыктаваць, што, слухай, халера, чаго ты сядзіш? Давай рабі тое і тое. Вось. Бо ты прывыкшы да гэтага. Idź prosto. Вось. Тут самурай, не самурай, папросту чалавек. Калі ты патрабуеш развіцця, ты будзеш развівацца ўсё сваё жыццё. Тое самае вазьмі, калі ты глядзеў, можа, даволі шмат фільмаў ўжо знята пра людзей, якія доўга жывуць, там 100 гадоў і больш. І паслухай, што яны кажуць і як яны кажуць. Яны ўсё жыццё працуюць галавой. Пры гэтым не забываюць пра тое, што працуюць целам. І такім чынам яны проста жывуць напоўніцу, A następnie skręć не злоўжываюць, канешне ж, ежай. Яны што і раней, што і зараз у сваёй на скону, скажем так, сваіх вякоў, яны ядуць нармалёвую ежу, а не жирную ці гэтак далей. І такім чынам проста ведуць нармалёвы образ жыцця, што дазваляе ім захаваць вось гэтыя больш-менш ясныя думкі ў галаве нават у такіх гадах. Вось. Гэта да таго, што калі ты прывыкшы працаваць яшчэ з дзяцінства, то для цябе ні ў якім разе не будзе праблемаю працаваць, калі ты ўжо будзеш больш сталага веку. Так, Вентспілс, добре. Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę. Але што, на мой погляд, важна адзначаць, бо менавіта людзей я люблю вывучаць
гэта яшчэ са школы, калі што. Вось, то гэта тое, што наколькі б сабе чалавек не лічыў слабым, гэта неправда заўсёды чалавек можа трохі больш. Вельмі часта чалавеку не хапае проста падтрымкі у адпаведны момант. То бок, калі вось я кажу, што ніхто не мяняецца нават з часоў школы, гэта таксама не зусім праўда, бо заўсёды ёсць магчымасць зрабіць трошкі больш. Бо насамрэч ты на працягу свайго жыцця, калі ты сталееш, ты як бы гэта схіляешся да таго, каб нешта падмяніць у сваёй галаве, то бок так працуе мозг. Ён нейкія адпаведныя ці знакавыя актыўнасці, якія ты рабіў у мінулым, ён можа падмяняць, ці ты іх запамінаеш увогуле па-іншаму, вось, памылкамі ці замяшчэннямі ўвогуле. Вось, і з-за гэтага можаш лічыць, што штосьці не атрымаецца, таму што вось ты ў мінулым быў больш кепскі, ніж зараз. Гэта не так заўсёды. Так, гэта не так, таму што чалавек заўсёды можа трошкі больш. Бо мозг ягоны так натрэніраваны, бо так натрэніраваны ў прынцыпе сам чалавек і эвалюцыя. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Ты вельмі цікавую тэму закрануў. Ну, так. Я калі што, паўтарусь, у школе мяне гэта вельмі бянтэжыла, вельмі цікавіла. Гэтая тэма, былі на тое свае падставы. А ва універсітэце, я ўжо казаў, ты быў на стрымым, мне падаецца, разам з Янам, мы гэта закранулі. Я вучыўся ў аграрным універсітэце горада Гродно, але у гэтым універсітэце вельмі што дзіўна для мноства саміх гараднічанаў, гэта тое, што гарадзенцаў. Гэта тое, што на гэтым факультэце, не факультэце, на гэтай кафедры у нас было два універсітэта моцных. Гэта медыцынскі і ГРГУ, Янкі Купалы. Вось. Але ў маім універсітэце была кафедра гэтых агульных навукаў, то бок псіхалогіі, філасофіі, дзе ва ўсім горадзе вучылі кандыдаты ў філасофскія навукі і псіхалагічныя. Вось. І у нас быў таксама доктар эканамічных навук, адзіны на ўсю вобласць. То бок, наколькі я ведаю, нават у Берасці не было ў той час доктара эканамічных навук, а ў горадні быў і толькі ў маім універсітэце. І вось я там, карацей, заліпаў. У мяне была спецыялізацыя адна. Чакай, прыбач, мне звонят. Так, прабач, я вярнуўся. Чалавек, ён не заўсёды можа змяніцца, але ў яго ёсць магчымасці ёсць заўсёды, гэта факт. Я бачу па людзях, асабліва, слухай, вось калі я эміграваў з Беларусі, даволі многа сваякоў казалі таксама, што яны хацелі гэта зрабіць, але апроч мяне ніхто гэта не зрабіў. Вось, бо адзінае, што
перашкаджае ўвогуле не табе ці мне, да, а ўвогуле чалавеку. Гэта калі ты сам сабе кажаш стоп. Ніхто табе не можа сказаць, што ты гэта не можаш зрабіць да тае пары, пакуль ты сам сабе гэтага не скажаш. Дзеля таго, каб магчымасць рэалізаваць патрэбныя кропі, намаганні і праца. Але не ва ўсіх хапае дысцыпліны і эмоцый на гэта ажыццявіць. Ведаеш, дысцыпліна так, я пагаджуся. Дысцыпліна так, яна вельмі дапамагае, калі ты маеш нейкую мэту даволі складаную, каб рэалізаваць яе, напрыклад, там за адзін дзень ці тыдзень. Так, тут дысцыпліна табе дапамагае, але дысцыпліна ж акурат такі яна і вынікае з таго, што чалавек упэўнены ў сваіх сілах ці не. То бок, калі ён не упэўнены, калі ён толькі чуе наўкола, што ў яго нічога не атрымаецца, вось гэтыя унутраныя высілкі, якія ён робіць, каб захаваць дысцыпліну, яна тупа крашыцца. Тупа крашыцца, яго нічога не атрымліваецца, канешне ж. Але, я паўтарю сваю думку, што з майго пункту гледжання, нават калі у чалавека не атрымалася адзін раз, другі, трэці, чацвёрты, але ў яго ёсць жаданне рабіць гэта 5 і 6, трэба ўсё ж такі яму дапамагаць. Дапамагаць, бо проста ўпэўненасць у сваіх сілах, яна занадта складаная форма ўвогуле. Сутнасць у гэтай галаве, разумееш, яна складаецца з усяго. З усяго нават таго, чаго ты не памятаеш ужо ў сваім жыцці, што табе казалі бацькі, прабацькі, проста знаёмы і гэтак далей. Таму, каб зламаць наратыў, які ў цябе сядзіць ужо, магчыма, патрэбна не адна і не дзве спробы, трошкі больш. Але, канешне, чым раней ты зоймешся працай над сабою, тым больш у цябе атрымаецца па выніку. Нарэшце мы прыехалі. 10-16. Добра. А то зрабілі ўжо 3-ю дастаўку, а ў мяне нічога не было. Так. — 10-16. Добра. Просто ёсць людзі зломленыя, ёсць тыя, хто баіцца, ёсць тыя, хто несвядома жывуць на песні гурта «Мост на небеса, страх смерти будь ухуячыць». Так, зараз мне трэба яшчэ перадумаць. Просто ёсць людзі зломленыя, ёсць тыя, хто баіцца, ёсць тыя, хто несвядома жывуць па песні. Где тут? Ну, зломленасць, не зломленасць, усё ж такі як бы табе патлумачыць, што насамрэч усе ж людзі у некаторай ступені зломлены, бо яны воспитваліся сваімі бацькамі, так, ці сваякамі, папросту кажучы, і што можна, што нельга, гэта таксама той самы механізм зломленасці ці незломленасці. То бок у рознай ступені усе зломленыя. А баяцца жыць, ну, я б нават, ведаеш што, вось, каб гэта абвергнуць, пра баяцца жыць, падумай наконт таго, якім чынам людзі ўвогуле даходзяць да думкі пра самазабойства. Вось у іх можа быць усё нармалёва. Памятаеш, быў крызіс хіпатэчны ў 10-м годзе. Вось калі амерыканскі рынок абваліўся,
Вось. І ў той момант вельмі цікавая статыстыка вылезла, што людзі, якія мелі на сваім рахунку мільярд даляраў і больш, вось тыя пацярпелі вельмі моцна ў Амерыцы. І калі яны ўклаліся, канешне, не ў тую сферу. І вось уяві, у цябе, я ўпэўнены, там няма мільярда даляраў, так? У мяне таксама яго няма. Але вось вынікла такая сітуацыя, што з мільярда ў цябе засталося, 1,60 мільёнаў толькі. І вось тыя людзі, яны рабілі самазабойствы. Вельмі шмат. Працэнт вырас шматкротна проста. Чаму? Няўжо гэта кажа аб іх зломленасці, нават калі яны былі больш паспяховыя за 99% планеты ўсёй. Ну так, груба калі казаць, можа 98%, але ўсё ж такі неверагодная колькасць людзей мае значна меншыя грошы. Тым не менш, яны ўсё роўна. Вось гэты механізм, ён, на мой погляд, як чалавек прыходзіць да таго, каб здзейсніць гэтае самагубства, ён вельмі падобны на тое, што ты кажаш пра баіцца, не баіцца. Так, што тут не ідзе мова менавіта гаворка пра гэта, баяцца ці не баяцца. Ёсць, на мой погляд, ёсць нейкія такія фізіялагічныя ці генетычныя асаблівасці, якія дазваляюць чалавеку, да ўвогуле ў жывёльным свеце гэта таксама існуе, здзейсніць менавіта гэты механізм, каб прывесці да пазбаўлення свайго жыцця, то бок знайсці нейкае абгрунтаванне ў сваёй галаве і дайсці да гэтага. Так, твоё паведамленне. Суть песні ў тым, што калі ты смела ідзеш наперад, то ёсць шанец дасягнуць навёса. Страхі вядуць да таго, што чалавек не дасягне нічога. Так ёсць, гэта факт. То бок, звычайна вельмі добрая гаворка, што шлях адолее толькі той, хто ідзе, гэта працуе на 100%. Гэта адзінае, што працуе ў гэтым свеце. Калі ты ідзеш, ты яшчэ жывеш. Калі ты спыняешся, ты тупа паміраеш. Вось і ўсё. Ну, у сэнсе сацыяльным у жыцці, у прынцыпе. Спыняцца ніколі не трэба. Калі няма што рабіць, знайдзі сабе справу сам. Адзіная парада, якую можна даваць усім. Калі ты сумуеш, знайдзі справу, каб не сумаваць. Хадзі ў мацоўню, чытай кнігі, рабі што заўгодна, але не сумаваць і ўсё. Так, шукаем у Вальміеру дастаўку. Вальміера. З Вальміеры ёсць, а у Вальміеру няма. Яшчэ адзінарог нейкі з'явіўся. Ой, які вельмі доўга прыйдзецца шукаць гэтую дастаўку. Халера цябе бяры. Добра, шукаем іншы горад. Так. Вэнспілс мы зрабілі, Вальміера засталося. Трэба недзе запісаць сабе гэта. Мы яе прайшлі, але... Вальміера. Так, Утэна. Зноўку у нас два гарады Утэна. Маецца на ўвазе два прадпрыемства Утэна. Заходні і ўсходні Утэна. Чакай, а прадпрыемства якое там? Нейкі зялёны лісцік. Зялёны лісцік. Што тут можа быць такое? А вось яно, УАБ. Агромінта УАБ. А яго няма? А не, ёсць. Вось ён. Гэта з Чэхіі, а гэта старты. Ну, канешне, старты мы паедзем. Гэта будзе заходняя. Wybrano cel podróży. Так, едзем у Тарту. Тарту. Полетели. W porządku, znajdziemy inną trasę.
Skręć w prawo. Skręć w lewo. Zadanie wykonane. Odmeldowuję się. Do roboty. Drogę. Skręć w lewo. Так, выезжаем потроху. Откуль дождь? Дождь где? Откуль? Przygotuj Небо się do ясное, skrętu светлое, w lewo. сонечко светит. Откуль дождь идет? Skręć w lewo. Так, ВРВ чомусь зник. Кудись ти пішов? Звільнено дуло. А, ти тут. А у мене чомусь ти статистика Ютуба пише, що нікого немає. Jedź prosto. Skręć w prawo. — 500 кілометрів. Ми навіть без сну все це виконаємо. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda. Холера, все забываю кожен раз заехать на майстерню, каб отремонтовать. У меня там каля 11% уже пошкодження на тягачин. Нарешті скончився дождик. А да, речі, дзіўныя гэтага паводзіны гульні, то бок калі ты ну, яшчэ можна жыць, адзінае толькі вон чэк гарыць. І пакуль яно едзе, ўсё нармалёва. Дзіўная механіка ў гэтай гульні, то бок калі ў цябе пачынаецца дождж, і ты там тэлепартуешся ў іншы горад, то дождж будзе працягвацца, куды б ты не тэлепартаваўся.
О, что это такое едет? Это ж комбайн, Джон Дир. Калі што першы раз сустракаю і комбайн на дорогах. Ты не просил, не просил. До речі, ну. А ти у Farming 22 гуляєш? Farming симулятор зараз, так? Урвал у ЄГС, ага. Як тобі зміна погоди на дворі? Що сніг випадає? Ну, сезонність те, що з'явилася там. Przygotuj się do skrętu w prawo. А мене вельми здивляло, чому її не було в інших частинах. Skręć w У prawo. сенсі, бляха. Неужели це так складано? До речі, неблаго було б і у Євротрак симуляторах те саме зробити. Каб сезонність була, каб ти їздив по гэтых шашах, і то снег був, то дощ. Дождей трохи більше у осінь ці у весну. Да і у зимку так само. Але у зимку ще і гололед було б неблаго. Да я розумію, що все можна модами вирішити, але... Одно, калі табе распрацоўшчык дае код, а другое, калі гэта нейкі там сторонні чалавек. Вон на гэтых, на танках з модамі заўсёды нейкія праблемы, бляха. Выходзіць новая абнова ў танках, і там пачынаецца гэтая свістапляска. То адное адвальваецца, то гульня не запускаецца, то яшчэ што. То я больш не карыстаюся модамі ў танках, напрыклад. Хаця ёсць даволі карысныя. Чоловік, який ми гуляв у Медранер. Мне, калі што, у фармінг симулятары стаяць моды. Што там стаіць, не шукаю. Ёсць гэты на сілу, каб я мог руками носіць усялякія тюкі, паддоны і гэтак далей. І... яшчэ адзін... на гэтыя, на хаты. Бо дэфолтныя хаты, якія маюцца ў гульні, яны выпаўняныя. А там можна пабудаваць, дзякуючы моду, нармалёвую такую. Jedź prosto. Don't you think we could be different if we could just take it slow, let it go, roll down all the windows, feel the wind rushing through, hear the music, take a clue, don't you know, all I'll ever really wanna be is a connected high, you and I, feeling cool, magnify, show me yours and show you mine, you don't have to pretend we're shy, let's forget the 9 to 5, I just wanna feel alive, take it slow, let it go, roll down all the windows. Trzymaj się prawej strony. Я думав, ти зараз скажеш мод на Гомсельмаш, Мтездаліцький завод. Ні. Ай, блядь. Куди мене понесло? Ага.
А я, типу, сюди треба було їхати, так? Take it slow, let it go, roll down all the Ну, не ведаю. Та поїхали так, боже. Трошки більше кілометрів. Не, я не фанат, калі што, беларускай прамысловасці. У мяне няма такой патрэбы, каб гуляць на тых жа МТЗ ці наша айчынная. Тым больш, я вучыўся ў гэтай сферы і ведаю, якой якасці яно з'яўляецца, што у якое прадпрыемства не заедзеш, там зробяць усё мажлівае, толькі каб не купляць сваё беларускае, бо нават кепскае польскае ці нямецкае, яно значна лепш. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow. I'm chasing the afterglow. Dance with me, wildly, finally got some clarity. Don't you know all I love? А ўжо калі мы, я памятаю, нават ездзілі з... Ой, як там гэта было, чакай. Мы ездзілі не той, каб экскурсія, а карцей прыязджалі да нас гэтыя канструктары нашых айчынных заводаў па сельскагаспадарчых напрамках. Дык, ведаеш... Блядь, я ёб твоё... Не, 13%. Карацей, канструктары гэтыя прыязджалі, што выкладалі некаторыя лекцыі, то, ну, сказаць, што яны дурныя, гэта нічога не сказаць. Яны ўвогуле не ўяўляюць сабе большасць, абсалютная большасць з іх, давай так казаць, што не ўсе, але большасць. Яны проста займаюцца не той справай, якой павінны займацца, вось і ўсё. Калі яны канструктары, то мець мазгі калгасніка, ніякай творчасці, ніякай патрэбы, рынак не вывучаюць, патрэбы не вывучаюць. То бок праблему, якую яны рашыць могуць, гэта толькі тое, што было зведзена да них зверху, ні ў якім разе не з палёва браць гэтую інфу. Ну, карацей, сорам, насамрэч, сорам адзін і там. Але, вось ты зараз у SnowRunner гуляеш, тебе вельмі, я бачу, падабаецца масы, гэтак далей. У той жа час, я ведаю, ёсць сябра, які працуе на заводзе Мазу. Не сказаць, што там Jedź prosto. нешта выдатнае таксама дзеецца. Паскуда недзе ззаду едзе. Вось, і, дарэчы, што да Мазу, у мяне да іх вырасла вялікая павага, калі яны... Паскуд, ён так і едзе за мною. Павага вырасла, калі яны пачалі ўдзельнічаць у Дакары. Вось, і калі-нікалі яны перайгравалі на этапах Дакару тых же самых расейцаў на Камазе, якія там з'яўляліся ці двухкротнымі, ці трохкротнымі чэмпіёнамі. Вось, гэта мне вельмі падабалася. За гэта вялікая падзяка канструктарам ды камандзе спартыўнай Маза. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
Trzymaj się lewej strony. Так, ну глядзі, гэта ўсё зразумела, але я лічу, што трэба хоць падкрэсліваць той факт, што беларусы здольныя рабіць тэхніку. Беларусы здольныя, на мой погляд, рабіць усё, што заўгодна. Ты паглядзі, як стрэляць тыя галіны эканомікі, куды асабліва не суе свой нос дзяржаўная рука. Ну, то бок, хутчэй за ўсё, гэта тычыцца тых галінаў, дзе няма цікавосткі, гэта, як ён называецца, офіс прэзідэнта ці неяк так. То бок там няма ў іх ні акцыяў, нічога, таму што калі толькі Na яны rondzie zjedź pierwszym zjazdem. цікавяцца нейкай галіной, псуюць туды свае лапы, свае рашэнні, а ўсё, што яны могуць, гэта выдаць рашэнне чыноўнікаў, які не аддупляе ўвогуле, што трэба рабіць, як і калі. Ну так, адміністрацыя прэзідэнта, правильно. Разгробкі Маккены. Вось, таму што ось для мяне самы яскравы момант, вось, не ведаю, ці ты сачыў за Ціханаўскім з году 18-го, вось, то самы яскравы момант, калі ён разбіраў справу маладзечанскай мэблевай фабрыкі. Вось самае то. То бок узялі фабрыку, трохі мадэрнізавалі за дзяржаўныя грошы, і вот потым якогасьці хера аддалі кіраванне Саюзу пісьменнікам, ці каму я там уже не памятаю. Яны проста увесь прыбытак за год яны размеркавалі паміж сабою на прэміі, на падтрымку літаратуры ці штось на выдавецтвы, той літаратуры, якую ніхто не купляе, канешне ж. Вось. І па факце няма прыбытку ў кампаніі, потым увогуле заняпад, яны нават не змаглі паразлічвацца за нейкія рахункі, там за электрычнасць і так далей. Ну, карацей, тупа патапілі гэтую фабрыку. Вось і ўсё. А ўжо казаць пра МТЗ і гэтак далей, гэта ж увесь прыбытак, які атрымліваюць гэтыя заводы, і тыпу яны фінансуюцца дзяржавай. Насамрэч жа прыбытак ідзе праз адміністрацыю. Яны ж усё гэта рэалізуюць, прадаюць, мяняюць, ці як там на бананы калісьці было. Ну так, асвоілі бюджэт. Што фабрыка засталася без абаротных сродкаў. Zjedź z ronda. Вось. І адміністрацыя робіць менавіта гэта. Яны проста прыхоўваюць усе прыбыткі. Калі не паглядзіш на гэтую фінансавую справаздачу, там заўсёды іх прыбыткаў няма. Таму што ўвесь прыбытак апынецца ці ў адміністрацыі, ці ў фірмах-пракладках, якія тыпу перапрадаюць гэтую тэхніку. На апельсіны, ну так. А пры гэтым кошты на гэтую садавіну, яна ж касмічная. Яна ж не некая там дзяшовая, каб цытанная, казаць лепей, каб людзі набывалі яе там кілаграмамі. Не, нармалёвы чалавек сабе дазволіць можа гэтыя апельсіны, ну, бляха, раз на тыдзень, магчыма, а можа і менш. Таму, калі б не было ўсіх гэтых надбудоў, якія тупа трасуць грошы у кармана ні аднаго чалавека, там халеры развялося, страшная колькасць, то, канешне ж, усё б выглядала даволі не так, як ты апісаў, што штосьці могуць рабіць добра. Мы, беларусы, робяць усё добра, насамрэч. Вельмі мноства рэчаў робяць добра. Нават калі я памятаю, працаваў на ферме жывёлагадоўчай, нават там былі, уяві сабе, вёска забітая далёка, вось, з гораду там ніхто ніколі не працуе, все вясковыя, яны гэтага света яны не ведаюць і не бачаць яго, але ўсё роўна там знаходзіліся людзі, на якіх можна было заўсёды палягаць. То бок ты мог ім давяраць, ты мог з імі працаваць нармалёва. Так былі калдыры яшчэ тыя. То бок за кім трэба было сачыць, але гэтыя калдыры справу рабілі ўсё роўна. Ад мяне патрабавалася толькі сачыць, каб яны былі на працы.
То бок, ну, для мяне беларусы гэта Проста. лепшае, што я ведаю ў сваёй жыцці. Меў сваю плантацыю маліны. Ну так, калі ты з Берасцейскай вобласці, то там нармалёва так павінна была маліна ражаць. Jedź prosto. Тому я, як і Ціхановскі, адзін у адзін. Ён быў перакананы і, напэўна, ёсць перакананы, што беларусы гэта лепшыя працаўнікі, ды ўвогуле людзі і нацыя такая, з якой можна рабіць што душы заўгодна. Дык і я на тым самым палягаю. Калі не перашкаджаць, калі не будзе гэтых чыноўнікаў у такой колькасці, калі гэтая дзяржава перастане сябе лічыць у праве перашкаджаць людзям і мець толькі рабіць толькі з Narodzie, пазіцыі сілы zjedź pierwszym zjazdem. і загаду свайго тыпу я ўлада, я загадваю. Zjedź z ronda. Вось у гэтым выпадку ўсё зменіцца проста з галавы на ногі нармалёва. І ўсё пойдзе як мага лепш. 2500. Ты быў фермерам, карацей. Ты быў фермерам рэальным, сёння ты фермер віртуальны, віленскі. 2500 кустоў. Але хаця насамрэч сезонная, ну так. Не, гэта нармалёвы бізнес, калі што. У мяне пасля вось выпуску з аграрнага універсітэту мне дасюль ёсць знаёмыя, якія так і зарабляюць сябе на жыццё. Сезонныя гэтыя працы, то бок гуркі, памідоры, што там яшчэ. Садавіны ніхто не займаецца, але вось гароднінай так. 100 кілаграм у суткі. Чакай, 2500 кустоў. Гэта колькі па сотках? На 1 метр колькі высаджваецца? Там каля 10 кустоў, Trzymaj się так? lewej strony. То бок 1000. Ці бы было 2,5 соткі? Пад гэта. Ці 20 соток, 25 соток. Trzymaj się lewej strony. А, 2 куста на метр сажаецца. Да? А мы заўсёды саджалі платней. На квадратны метр я маю на ўвогуле. 60 цалкам. Ага. Цалкам ці агулам было 60 соток. Ну, даволі шмат. У тебе технология неправильная. Она была так, дачная. Это мы так на даче высаживали. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
Тимчасом по культурнделю уже 80 Przygotuj километров się do осталось skrętu до w обрана. lewo. Skręć w lewo. Эть. Промысловая посадка малинок, это можно 60-40 сантиметров рядку садить кустарными жиртками 7 метров дистанции або метр 20. Холера, ты нормальный такий рослиновод, я бачу. Досвідчений. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Even when there's nothing, you always make up something. You know I try to pray for you. Even when we're touching, you always make a fuss. Okay, don't test my patience. I'm trying to pace it. You kept me waiting. I try to pray for you. I try to pray for you. Jedź prosto. Even when we're touching, you always make a fuss. Okay, don't test my patience. I'm trying to pace it. You kept me waiting. I try to pray for you. Okay, I'm pacing. And you know because you test my patience. I try to pray for you. Trzymaj się prawej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. I try to pray for you. А покуль ти малиною займався, ніхто у тебе не крав її? Бывало. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Але мы плот ставили и обошлося. I try to pray for you. Ну на 60 соток доволі шмат. Треба було плоту поставити. Just couldn't start on my eyes on the target. No, no. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Так, там два участки було на один кралі на тим, що у в'язці. Ні, бо там у кожного була своя малина. Przygotuj się do skrętu w lewo.
skręć w lewo. They say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I was sitting, taking no. Jedź prosto. They let me put that, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. Best to А чому ти кажеш, що використовували? Няўжо гэта не патрэбна больш там нікому? Ну, я маю на ўвазе ўвогуле гэтая маліна і гэтак далей, ці... Так, 11:16, добра. Зараз адмечу. Ну, я уверен, мы ўсё прадалі. То бок, гэтым ты займаўся, не бацькі, так? Так, Вальмьера еще раз пробуем. Так, у Вальмьера нічога нема. Могуць падстрахаваць, не ўвесь час разам займаліся, але бацькі могуць падстрахаваць, але не ўвесь час там вкалываць. Ясна, ясна. Карацей, бацькі зараз спакойна жывуць сабе на пенсіі, я так разумею. Так, Утена. Утена гэта у нас была Утена заходняя. Нам трэба усходняя Утена. Не, у іх там свой. Ясно, ясно. Так, гэта не тое. І гэта не тое. Так, Утена усход патрэбна яшчэ. Апроч Вальмьеры, добра. Далі выхаванне і адукацыю, адпусцілі вольнае плаванне. Літаральна. З улікам таго, што трэба... Так, Калінінград яшчэ ёсць. З улікам таго, што спрабаваў паступіць менавіта туды, на плаванне. O! Okej, ruszajmy. Пакуль я вучыўся, то займаюся малінай, бо гэта было грошы на час майго навучання. Так. Ага. А зараз я тут са сваёй працай, ну і няма ў Літве зямлі. А што, ты дасюль нават хочаш займацца менавіта на зямлі чымсьці? Jedź bezpiecznie.
Do dzieła. Ну зараз не, а калі была б магчымасць, паспрабаваў бы вырошчваць галубіку. Дарэчы, я калі вучыўся, то галубіку высаджвалі ў прагрэс вярцалішкі. Я там быў на гэтых палях. Даволі няблага зараблялі яны, калі што, на гэтай галубіцы. Падыходзіць на горы. Ну, так я ж кажу, што вось у горадні даволі багаты ўраджай быў. Калі гэтым займаліся яны. Ой, блядь, я не выспаўся, еду стомлены. Jedź Трэба дзе-нибудь prosto. будзе зупыніцца, паспаць. Skręć w prawo. Бо калі што па коштах, у Польшчы яна каштуе колькі? Чакай, 200 грамаў я купляю звычайна у краме. За 10 злотых, 2,5 даляра. То бок гэта за кілаграм, ну, 12,5. Атрымліваецца так, а уж я б тебе на созвоне мог бы распавесці про ягоды сектора Беларуси. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Калі можа будзем гуляць у фармінг сімулятара, будзем ведаеш, там вінаград ёсць. Яшчэ одно пацверджанне. Пацвердь тэорыі рукі дзяржавы. Маеш на ўвазе, што яны касуюць усё, што можна, і як гэта не касуюць, псуюць усё, што можна. Яшчэ адзін доказ. Няма чаго тут даказваць, і так усё зразумела. Skręć w prawo. Усё працавала. Ну, бо калі яны туды суюць сваю руку, гэта не дзяржаўная рука, гэта чыноўніцкая. А іх там да халеры, яны ўсе хочуць есці. Ім заўсёды мала. Абсурд. Ніхто не бачыў, абсурд. Калі ты сачыш за футболом, вот сённяшні абсурд, гэта наша футбольная зборная. Гэта просто трэшак поўны. Ды яшчэ возьми пад увагу гэтых Цмокі Мінск. Памятаеш такую каманду баскетбольную, магчыма? Калі яны называліся Цмокі Мінск, яны заўсёды былі ў лізе ВТБ, выступлялі даволі неблага. Вось, не былі ў топе, да сярэдзіны дацягваліся, але калі пад крыло іх узяў Trzymaj się prawej strony, кто там, a БФСО Динамо, jedź dalej prosto. дзяржаўная структура, і іх перайменавалі просто з Цмока ў Мінск у Мінск, то там трэшак пачаўся. Вось там гэта абсёр, якога ніхто не бачыў у жыцці. Але потым яны кінулі спробы, бо ў нас там свая Палеская рэспубліка. Дасюль нават кажуць, пінская шляхта і так далей. Jedź prosto. Палеская рэспубліка. Ведаеш, што я калі працаваў на заводзе ПЦЦ, які купіў завод у Беларусі, гэта калі што польскі канцэрн, дык вось я ездзіў туды на Палессі да вашых фермераў. Даволі моцныя фермеры былі. Але, слухай, забыўся, тыпу Григорый сыновья, ці неяк так іх кампанія называлася. Вось, мы там нармалёва з імі так паразмаўлялі. Ну, было цікава за імі паназіраць, таму што Trzymaj się prawej што мяне ўразіла, што яны такія, ну, здрасце, пакрасьце, мы фермеры хацелі паглядзець вашу прадукцыю. Вось, і я напхаў, карацей,
машыну сваёй прадукцыі, паехаў да іх у госці. Вось, і яны так коротенька паказалі Skręć w prawo. сваё гэтае гэтае овощехранилішча. Skręć w prawo. Ну, карацей, склады дзеля гародніны. А там былі такія ангары, якія нават у верцелічках не стаяць. А верцелічкі гэта самае багатае прадпрыемства калгас, карацей, у Гродзеншчыне. І гэта ўсё фермеры, бляха, 3 чалавекі. Так, трэба недзе спыніцца на адпачынак. Глядзі, людзям давалі зямлю пад фермерства для маліны па прынцыпу «Трымай Божа, што людзям не гожа». Маеш на ўвазе, што якасць глебы была гаўно поўная? Але заедзем у Коўна. Do roboty. І народ рабіў даследаванні у гнаенні. Драгічынскі раён стаў закрываць патрэбу на скіпіцер на 800 раён на 15 000 чалавек. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. У нас банкаўскі сектор працаваў на выдачу грошаў рэальных, каб працаваў. Чакай рынок. Скупкі маліны, трускаўкі. Trzymaj się lewej strony. Так, и держава прахварэла, што ў самым бедным раёне па паказніках благая глеба, эканамічныя паказнікі дзяржсектара пачалі з'яўляцца доларовыя мільянеры. Вось, я ў такіх быў. Так, у такіх і быў. Skręć w lewo. Такія вельмі простыя людзі, добрыя людзі насамрэч, але грошай было ў іх дастаткова. Trzymaj się prawej strony. Na rondzie zjedź 3. zjazdem. Zjedź z rondaż. І вось чыноўнікі вырашылі на значна лепшай глебе і з дзяржфінансаваннем паўтарыць. Карацей, атрымаўся цырк, я так разумею, ці зоапарк, нешта падобнае. Skręć w prawo.
Zawróć, jeśli to możliwe. Тут полминуса трималось и все. Так, ці тримається тут поспать у меня. Не тримається. Так, гэта была першая убытачная малінавая банда. У Драгічынскім раёне, так? Гэта нармалёвая сітуацыя. Ведаеш, вельмі паказна было, калі, памятаеш, былі разборніцтвы наконт цукру беларускага. Яны паспрабавалі у Кобрынскі, бо ў нас ужо ўсю зямлю разабралі. Вось, якім чынам гэта найчасцей за ўсё адбываецца, то бок кантралююць гэта мясцовыя чыноўнікі. Зразумела, што грошы яны бяруць у бюджэце, то бок яны падпісваюць з губернатарам там усе гэтыя дакументы, вось, і гэтак далей, ці з галовамі. А потым адбываецца тое, што прадукцыю гэту ў іх купляюць па заніжаных коштах. З'едź з ronda. Прадукцыю гэту купляюць у іх па заніжаных коштах, конечно, па загадзе Trzymaj się чыноўніка prawej strony, яны ale прадаюць znacznie skręć w prawo. ніжэй за сабекошт Skręć гэтай w prawo. прадукцыі. Фірма, якая гэтая купляе, яна належыць аднаму з чыноўнікаў, безумоўна. І каб гэта ўсё правярнуць, у складзе тых, хто атрымоўвае прыбытак, сядзіць нейкі, па першае справе, сілавік. А у вас, калі я не памыляюся, на Берасцейшыне у той самы час быў сілавіком адзін з гнойнікаў беларускіх ці расійскіх, я не ведаю, як яго назваць, бо па паходжанню ён расеец быў. Але на Берасцейшыне ён разгануў апроч крымінальных схемаў яшчэ і наркатрафік, даволі неблагі такі. Яго за гэтае прыжуціў A гэты następnie zjedź w Кабанов prawo. з каналу «Народны рэпарцёр». Zjedź w prawo. У яго былі толькі ўскосныя доказы, але ўсё ж такі даволі красамоўныя. І карацей, проста гэтая фірма прадавала далей ўжо па нармалёвых коштах прадукцыю, але прыбытак ён асядае не ў прадпрыемстве сельскагаспадарчым. Ён асядае ў кішэні таго ж сілавіка, які кантралюе губернатара і чыноўніка, які аддае загад прадаваць па заніжаных коштах. Простая схема, проста як калгас. Бывае трохі ускладняюць, але ускладняюць толькі этап продажы вось прыкладак, можа быць больш. 1, 2, 3. Напрыклад, з папіросамі вось гарадзенскі рынок, ты ведаеш, там ёсць гарадзенская табаковая кампанія, так, Нёман. Дык вось там выкарыстоўваецца мноства гэтых прыкладак, якія на сябе несуць адказнасць. І адразу, калі ўладкоўваюць туды дырэктара, умова такая, што за кожную машыну, якая паехала на захад кантрабандай, гэты дырэктар асабіста атрымоўвае ад 5 до 10 тысяч долараў. Але уся адказнасць на цябе, таму што хутчэй за ўсё ты сядзеш.
Я такіх людзей ведаў асабіста, то бок гэта не проста слово ў паветра, бо такія ўмовы ім ставілі, а сядзелі чыноўнікі з Мінску, калі што яны нават ні ў горад не кантралявалі гэты кантрабанды трафік. Чакай, я табе больш скажу, каля 50-70% глебы можна палепшыць путём дабаўлення патрэбных вугнаін, але ніхто гэта не робіць, таму што змена культур і ўнясенне вугнаін павінны пазбавіць раён дзяржвыплат. Можа і так быць, безумоўна. Так. Гэта адна з прычынаў, безумоўна. І праблемы кабарушва жніво. Яны тупо сядзяць на субсідыях, ім тупо влом штосьці мяняць. Так, бо ў іх няма ў гэтым цікавосткі. Яны атрымоўваюць свае адкаты, яны атрымоўваюць сваю зарплату, і іх гэта напоўніцу задавальняе. Ім няма чаго рабіць, няма чаго паляпшаць гэтай умовы. Trzymaj się prawej strony. Бо гэтая сістэма працуе ўжо даўно, і гэтая сістэма ўжо сама сябе зацвердзіла у такіх умовах. Але вось ведаеш, у меня есть пытанне да цябе, практычнае пытанне, бо я ў сваёй галаве калісьці разважаў наконт праграмаў вольных Беларусі і гэтак далей, і на мой погляд варта фермерам, ну то бок тым, хто працуе на зямлі, іх пазбавіць падаткаў. То бок, каб прадукцыя, якую вытворваюць фермеры ўвогуле агросектар, яна была па самых нізкіх коштах тут на лакальных рынках. А ты паколькі ведаеш больш па лічбах за мяне, таму што займаўся гэтай справай, ці сапраўды гэта патрэбна? Ці будзе дастаткова проста нармалёвай падаткавай палітыкі і не трэба нічога там зніжаць да нуля? Што ты на гэты конт думаеш сам? Так, 139 километров, калі што. Даволі хутка даедзем ужо. Так, для локальных рынков трэба зніжаць НДС на продаж харчавання. Мы ўводзім просто разумную палітыку па падаткам. То бок гандаль без НДС. Вось аб гэтым менавіта і кажу, што ўсё ж такі трэба адмяняць увогуле цэлы падатак. Калі не памыляюся, ён для сельскай гаспадаркі ў нас 20%, так і ёсць, як і для ўсіх астатніх. Гэта ўжо кошты зніжае на пятую частину. Ну, не на пятую, трохі менш, але ўсё ж такі. Але ў мяне проста было у галаве, ведаеш, такое стымуляцыя фермерства мелкага, дробнага фермерства, каб пазбавіць, калі ў цябе ёсць такі участак, ці на 60 соток, ці там на 5 гектараў, у каго сколькі. Але каб прадукцыя увогуле не падаткавалася, вырабленая на сваім участку. То бок, калі ты бярэш для камерцыйных нейкіх патрэб, то ўвогуле там падатак павінен быць зусім нізкі. Усё дзеля таго, каб ты больш магчымасцяў мець прыбытак даволі высокі, ўжо з прыбытку ў такім разе плаціць падатак, а не з вытворчасці. У мяне ў галаве вось такая сядзіць думка. Jedź prosto.
І таким чынам проста калі ў цябе будзе кантроль над прыбыткамі, то бок такая махінацыя, якая сёння існуе, што па заніжаных коштах камусьці там прадаецца, а потым вывозіцца і прадаецца па нармальных коштах, яна тупа не спрацуе, тому што ты ўсё роўна заплоціш з прыбытку падатак. Ну, 8% НДС першы беспадатковы год. Ну, год это не аб чым. Ну, ўсё ж такі, калі увогуле казаць пра сельскую гаспадарку, год гэта нават не тэрмін, каб нешта зрабіць. Вырасціць магчыма на зямлі, то есть сону маліну, так магчыма, але атрымаць прыбытак за год не атрымаецца. Потым можна пералічыць падаткі ў залежнасці ад колькасці людзей, якія працуюць на прадпрыемстве і так далей. У нас 8% НДС. Я чамусьці думаў, што 20. Я, калі што, не меў доступу да падатковых гэтых дакументах. Але мне падавалася, што 20. Jedź prosto. А нехта трэці ёсць. Трэці гэта Аня ці Ян зайшоў. Калі Ян, то было б вельмі няблага. Ну, для мелька сельскай гаспадаркі трэба рабіць больш лагодную сістэму. Напрыклад, калі прадаюць прадукцыю межы свайго раёну, то трэба ставіць НДС. Згодны, нават не НДС, я б нават, калі гэта, як кажуць, прыусадзібны участак, ну, то бок, калі там бабка нейкая высаджвае, як моя бабуля, напрыклад, тую самую бульбу ці якую іншую гародніну. Przygotuj się do skrętu w prawo. Чекаєш, хтось тут дзвонив, холера знає. Вось, то бок увогуле гэта не накладваць падаткі на гэта. Таму што, ну, на сённяшні момант нашы пенсіянеры, асабліва тыя, якія знаходзяцца ў вёсцы, ну, бляха, у іх стан вельмі кепскі. Яны грошы ў жыцці сваім не бачаць. Зараз НДС на хоч 18-20. А, максимум 8. Гэта твоя прапанова. Добра, зразумею цяпер. Дзякуй за гэтую падрабязніцу. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Трэба адрозніць прафесійнай фермерскай дзейнасці, продаж прадукцыі каля хатніх зямлі. Ну так. І пры гэтым яшчэ мець на ўвазе, што ўсё ж такі Беларусі патрэбна мець частную маёмасць на зямлю. То бок, калі ты жывеш, і вось менавіта каля хатняя зямля, каб лічылася толькі калі яна ў тваёй уласнасці. Trzymaj się prawej strony. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
калі маем продаж з каля хатняй зямлі, можна просто мінімальным доступам да рынку падаць на месяц за 20 рублёў і торгуй сабе. Але навошта? Вось на мой погляд, нават гэтыя 20 рублёў навошта яны табе? Przygotuj się do skrętu w lewo. Тыпу вось ёсць нейкі чыноўнік, які ў мясцовай там гэтай радзе, ці як яе будзем называць, не ведаю. Ён будзе выпісваць дакумент, вось за гэтыя высілкі 20 рублёў плаціць. Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym За razem. 5 хвілін часу гэтага чыноўніка. Так, 12-16, добра. На мой погляд, найлепшы вынік на сёння 12-16. На наступны стрым застанецца 4, і мы гэта лёгка выканаем. І возьмемся ўжо за Industry Standard. Так, у нас яшчэ засталося даволі шмат гарадоў, ведаеце? Піцер, Утэна, Вальміера і... Чакай, раз, два, тры. Заходняя мы зрабілі, усходняя не. Калінінград толькі што зрабілі, Петербург яшчэ зробім. Вентспіл зрабілі, Вальміера не. Ліепая, о! Ліепая. Ліепая і паўднёвая. Усё, 4 гарады, якія ў нас засталіся. Вальміера, Утэна, усходняя, Піцер і Ліепая паўднёвая. Так, а калі дзейнасць пачынае выходзіць за аб'ёмы 3000 рублёў у месяц, то ўжо ідзе прадпрымальніцкая дзейнасць. Вось тут ёсць вельмі важная ад мяне адзнака. Мне вельмі падабаецца тое, як гэта працуе ў Польшчы. У Польшчы. То бок, калі ты тут маеш даход на год меней за 8000 даляраў, прыкладна, гэта 30 000 злотых, то ты ўвогуле не плаціш ніякіх падаткаў. А калі пры гэтым у цябе ёсць сям'я, то бок дзеці, так, табе яшчэ даплочваюць, каб ты мог трымаць гэтых дзяцей у нармальных варунках, ці як гэта казаць, умовах. Вось, таму гэта нават я б не адносіў да каляхатняй гаспадарцы. Прадавацца на рынках, так што гэта будзе дазвол да месца да рынку, плюс абразец прадукцыі закінуць у тэставанне, радыяцыя, благія матэрыялы. Ну, вось гэта некае ускладненне, мне падаецца. Я б такога не рабіў. Вось кантроль над якасцю прадукцыі я б не рабіў. Я бы увёў адказнасць, так бы мовіць, рэтэйлераў, то бок некаторыя праверкі рабіць там у апасных рэгіёнах тых самых, але за людзьмі, то бок ён на сваёй каляхатняй тэрыторыі выпусціў, я б яго не кантраляваў на гэты конт. Магчыма, толькі вот адміністрацыя рынку, каб праходзіла там з прыборамі і калі што выдаляла гэтага чалавека з рынку. А каб гэта было пастаянна, ну, мне падаецца, гэта занадта норма рэгулявання ўжо. Залішняе будзе. Гэта ўсё ідзе з таго, што трэба абгаварыць, сабраць меркаванне і вырабляць. Безумоўна, гэта дэталі, я бы так мовіў. Гэта ўжо дэталі больш практычныя. Гэта факт. Добра. ВРВ, дзякуй табе вялікі. Я на сёння скончу ўжо, таму што часу не маю весці яшчэ адзін груз. Мы працягнем ужо ў пятніцу, сёння серада, так, у пятніцу. Да кесу, калі продаж на рынку. Гэта зразумела. Так, таму па планах
заўтра у нас будуць танкі зноў. Вось, і пятніцу мы працягнем выконваць нашы застаўшыся 4 задачы па лайк-фама. Вот. І магчыма будзе, калі вот такая мажлівасць з'явіцца, Industry Standard. Вось, пачнем развозіць. То бок, на сёння ўсё. Дзякуй вялікі ўсім, хто быў на стрымы. Дзякуй вялікі за думкі і меркаванні в РВ Геймінг, які быў сёння са мной амаль што весь стрым. Дзякуй вялікі Ані таксама. Ян, калі будзе глядзець гэта ў запісы, мае віншаванне з тваёй вакацыі, якая сёння распачалася. Спадзяюся, яна ў цябе складзецца вельмі добра. Вось, а ўсім астатнім дзякуй за каментары, падабайкі і да пабачэння. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, і ўсё ў нас будзе вельмі добра.